пачынаецца такая другая частка нашага стрыма. У мяне перад інфарктам. Калі мы даведаемся ўжо вынікі экзіт-полаў, спачатку аднаго, потым другога. Вось, і яшчэ гадзіну будзем гэта абмяркоўваць, глядзець на рэакцыі палітыкаў, на рэакцыі іх штабоў, увогуле параўноўваць вынікі гэтых экзіт-полаў. Вось, таму кароткая перабіўка, і мы пачынаем другі этап гэтага эфіру. І на пачатку ўжо традыцыйная рэкламная паўза. Нагадаю, што мы ствараем гэты эфір разам з нашымі партнёрамі, і першы з іх гэта школа польскай мовы. Ну вось пачынаецца. І гэта школа польскай мовы «Польскі на так», у якой я вучу польскую мову сам. Спачатку вучуся на курсе B1 і, дарэчы, здаў ужо, і зараз вучуся на B2. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». А таксама нагадваю пра нашых сяброў з аўташколы «Дэніс Драйв». Вельмі раім пайці туды вучыцца на правы, бо нашыя сябры робяць вельмі якасна. Аўташкола для сваіх у Польшчы «Дэніс Драйв». Офісы ў 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Тrójmiasto. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сэрвісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Ну і, дарэчы, як вы бачыце па гэтых прыгожых і незвычайных кветках, сёння у нас ёсць яшчэ адзін партнёр, гэта майстэрня кветак STEM by STEM. Самыя незвычайныя букеты ў Варшаве, па спасылцы ў апісанні можаце іх знайсці. Вось. Окей, застаецца літаральна 3 хвіліны для пачатку. Нас ужо 773 чалавекі, у нас ляцяць новыя данаты. Дзякую вам вялікі. Калі у вас ёсць пад рукой нешта на супакой, то можаце ўзяць. Скарлет Охара дапытваецца, калі вынікі выбараў, вынікі экзіт-полаў праз 3 хвілінкі, а вынікі выбараў ужо афіцыйныя раніцай, ну, прыкладна раніцай. Вось. Нам, дарэчы, пішуць, што вучаць беларускую мову праз падкасты і праз наш падкаст у тым ліку. Гэта вельмі крута. Беларуская мова — гэта проста сэксі. Вось, калі ласка, вучыце яе, карыстайцеся ёй. Яна прыгожая. Ой, прабач. Дарэчы, здалі пытанне, экзіт-полы, ці гэта фінальна, ці яшчэ не. Не, экзіт-полы? Так, я магу сказаць, што, так, сябры, экзіт-полаў будзе 3 хвалі. Спачатку о 21 гадзіне роўна даюцца вынікі экзіт-полаў, якія ёсць на дадзены момант. Пасля прыкладна праз 2-3 гадзіны даецца лейт-пол. Гэта такі, скажем так, скарыгаваны, больш дакладны экзіт-пол, у які дадаюцца першыя дадзеныя з выбарчых камісій. Тады фірмы, якія робяць гэтыя пытанні, даследаванні, могуць вас скарыгаваць, адкалібраваць, скажем так, свае дадзеныя. А пасля яшчэ вельмі позна ўначы, звычайна гэта першая, другая гадзіна ўначы, даецца лейт-пол. Вось ён ужо максімальна набліжаны да таго, што скажа заўтра дзяржаўная выбарчая камісія. 1,5 хвіліны дастаецца да вынікаў экзіт-полаў. Нас уже глядзіць 787 чалавек. Дзякуй за ўсе вашыя каментары, дзякуй за падтрымку Кацярыне, Уладзіславу, зноў Дзянісу. Так, яшчэ вось у нас засталося менш, чым хвіліна, вось таму хачу проста прывітаць усіх, хто далучыўся да нас апошнім часам. Дзякуй, што вы сёння з намі. Witam также serdecznie wszystkich Polaków, którzy oglądają nasz podcast dzisiaj. Jest to unikatowy wieczór wyborczy w języku białoruskim. Przywitajmy nowego polskiego prezydenta razem. I dziękuję, że jesteście z nami. Дарэчы, у нас уже 828 чалавек. Калі ласка, дапамагайце нам сабраць 1000 чалавек на гэтым вечары выборчым. Гэта будзе вялікая наша з вами агульная перамога. Вось, застаецца 34 секунды. І мы даведаемся. Мы ціск 200 на 250. Адразу скажам голасам, выведзем на экран, што там будзе паказваць ТВП. Нагадаем, што гэта будзе адзін з 2 экзіт-полаў фірмы Ipsos, калі я правильно разумею. Вось, 850 чалавек на эфіры, усе мы чакаем. Дарэчы, застаецца 10 секунд. 8, 7, 6.
Тадам, можам абвесціць, што згодна з дадзенымі глядзе ОГБ на рэпубліцы, што згодна з дадзенымі экзіт-пола, які рабіла фірма Ipsos, Караль Наўродскі здабыў 49,7 галасоў, Рафал Часкоўскі здабыў 50,3 галасоў. То бок, розніца паміж двумя кандыдатамі выносіць 0,6 галасоў. Гэта прыкладна 120 тысяч. Пакуль Макс шукае таксама дадзеныя з Прабачце, ёсць дадзены. Пакуль што мы зараз пакажам вынікі на экране з Ipsos, калі я правильно разумею нашага рэжысёра. Магчыма, неправильно разумею. Карацей, я бачу ўжо, і мы хутка выйдзем на экран, есть дадзены яшчэ і ОГБ. 49,83 Караль Наўродскі, 50,17 Рафал Часкоўскі. То бок у дадзеным выпадку розніца складае яшчэ менш і прыкладна каля 70 тысяч галасоў. Вось, калі гэта ўсё пацвердзіцца. Дам першы каментар. Звяртаюся ў дадзены момант да тых з вас, хто заўзее за Рафала Часкоўскага. Калі ласка, пачакайце, бо скажу вам так, гэтыя вынікі паказваюць нам, што нас чакае вельмі неспакойная ноч. Зараз мы яшчэ, думаю, паглядзім, што адбываецца ў штабе Рафала Часкоўскага. Я думаю, што там, канечне, святкуюць не перамогу, але, паверце, ўсё яшчэ не ясна. Чаму так? Зраблю вам прыклад, падам вам прыклад. У 2020 годзе ў другім туры, калі Анджэй Дуда змагаўся з Рафалам Часкоўскім, то па дадзеных экзіт-пола Анджэй Дуда здабыў 50,4 галасоў. Па выніках канчатковага падліку ягоная падтрымка вырасла на 0,6 і склала там нават крыху больш, вельмі крыху, але больш за 51%. Карацей, вось гэтыя дадзеныя, якія мы ў дадзены момант бачым, нават нягледзячы на тое, што я ўпэўнены, што фірмы, якія робяць гэтае даследаванне, вучацца кожны раз усё лепш і лепш, калібруюць адпаведна, каб гэтыя вынікі былі максімальна блізкія, то ўсё ж такі пакуль яшчэ нішто не ясна. Зараз мы, прабачце, пераб'юць, пакажам вынікі другога сандажу, экзіт-пола ОГП. Вось 49, як я казаў, 83 Караль Наўродскі, 50,17 Рафал Часкоўскі. Нагадаю, што гэта дадзеныя другога экзіт-пола, на якія зроблены заказ Рэпублікі. Першы быў Ipsos на заказ ТФОП, ТФОН24 і Польсата. Дакладна. Вось, ну і што? Мы бачым ужо, што у штабе выборчым Рафала Часкоўскага сапраўды святкуюць. Ну, я не здзіўлены, што святкуюць, бо, ведаеце, вельмі верагодная была сітуацыя, што вось гэтыя два экзіт-полы пакажуць рознага пераможцу. Ну, вы бачыце, наколькі блізкі вынік. Я нават пісаў твіт, што я малюся вось за Польшчу, хаця я атэіст, каб вось гэты страшны сцэнар не споўніўся, бо гэта пазначала, што магло пазначаць, што сёння ўвечары пачаліся бы сутычкі паміж прыхільнікамі аднаго і другога. Я нават, здаецца, учора глядзеў размову з вельмі такім паважаным, шанаваным сацыёлагам, які сказаў, што ён баіцца таго, што пальецца кроў. Так, ось. Я спяшаюся супакоіць, на мою думку, нічога такога не будзе. Ось. Адзінае, што спэўняся. Боже. Пацвярджаецца сцэнар, што вынік даслоўна на жылеткі, як кажуць па-польску. То бок ён вельмі блізкі. На маю думку, вось гэтая розніца паміж кандыдатамі можа яшчэ зменшыцца. Вось увогуле можна дапускаць, што пераможца будзе іншым, чым паказваюць, чым тое, што мы бачым у дадзены момант у экзіт-полах. Ось, таму трэба чакаць. Мы зараз, я, прынамсі, у прамым эфіры буду яшчэ спрабаваць тут глядзець сацыёлагаў, з якімі я там маю кантакт, вось што яны кажуць пра гэтае пытанне. Дарэчы, Кірыл, хочаш паведаю табе, што ў цябе агульнага з Малгажатай Часкоўскай, жонкай Рафала Часкоўскага, кажа, што яна блізка заваў сэрца. Ну,
Так, вось гэта просто так мам стан przedzawałowy, вось у мяне ціск зараз недзе там 180 на 120, здаецца. Хуткую пакуль яшчэ выклікаць не трэба. Я неяк трымаюся, але ну шчыра па шчырасці такіх эмоцый яшчэ падчас прэзідэнцкіх выбараў у Польшчы не было. Усё ж такі, калі былі выбары ў 2020 годзе, гэта розніца была большай. І упэўненасць кандыдата, якога паказалі экзіт-полы ў тым, што ён фактычна перамог, была большай, станоўча большай. Вось, і у дадзены момант, так сказаць, нельга. У нас ёсць просьба ў чаціку: спадарства, давайте хутчэй дабіваць колькасць гледачоў да 1000. Так, слухайце, мы падтрымліваем. Мы з Максам абсалютна падтрымліваем гэты заклік. Вось, калі ласачка, дапамагайце нам дабіць да 1000. Гэта была вось мара мяне з Максам. Вось мы, не ведаю, неяк спецыяльна гэта святкуем, магчыма. Вось, але гэта быў бы проста неверагодны поспех для нашага падкасту і файны, вельмі файны задзел на будучыню. Вось. Дарэчы, пытаюцца пра рэакцыю штабоў. Рафал Часкоўскі, зразумела, ўжо кажа, што гэта перамога, дзякуем вялікі. Ён дзякуе ўсіх поляк і палякаў, якія за яго прагаласавалі, і кажа, што каждый голас будзе лічыцца таму, што прагаласавалі, гэта вельмі важна. Дарэчы, пытаюцца пра яўку. 72,8% пункты. Гэта шмат. І кажуць, што статыстычная памылка можа быць каля 2% пунктаў. Па шчырасці 72,8 гэта вельмі шмат. Гэта прыкладна на 4 з кавалачкам адсоткі паб'е рэкорд па яўцы на прэзідэнцкіх выбарах. Так? Гэта не дацягвае прыкладна 0,65, так прыкладна, наколькі я добра памятаю, да абсалютнага рэкорду, які быў усталяваны ў 23 годзе падчас парламенцкіх выбараў. Але я памятаю, што падчас першага тура выбараў дадзеныя па яўцы, якія былі у экзіт-полах, яны пасля выраслі. Ось, то бок магчыма, што фактычна яўка будзе яшчэ больш. І, дарэчы, яшчэ прыкладна 3 гадзіны таму я чытаў, што пісалі людзі, якія займаюцца статыстыкай сацыялогіі, і яны пісалі, што яны прагназуюць, што будзе 71-72%. Ось, верагодней за ўсё аказалася больш. Гэта так ці інакш паказвае проста неверагодна вялікую мабілізацыю польскага грамадства. Ну і, канешне ж, гэтыя дадзеныя, якія мы бачым у экзіт-поле, бачыце самі. Польшча падзеленая проста роўненька на 2 часткі. Ці гэта увогуле, ці можна неяк вось сшыць Польшчу? Вось мы бачым дадзеныя рэлі на крыху. Што рабіць? Што рабіць? Можа, мы беларусы ці увогуле мігранты вось аб'яднаем Польшчу? На маю думку, сшыць гэта немагчыма абсалютна. Я казаў, дарэчы, і падчас эфіра ў сераду апошнюю, так што гэтыя вось два плямёны, яны настолькі баяцца адно аднаго. Вось, сур'ёзна, я нават, гледзячы па размовах паміж палякамі і з палякамі, бачу, што гэта такі жывёльны страх, што вось яны прыйдуць, яны нам зробяць вялікую крыўду. І гэтыя галасы чуць і з аднаго боку, і з другога. Засыпаць гэты падзел, мне здаецца, увогуле немагчыма. Ось, як я казаў, дарэчы, у сераду, што нават ёсць такія нібыта жартаўлівыя прапановы, каб падзяліць Польшчу па лініі Вісла. Ось, Віслу яшчэ пракапаць, пашырыць. Я думаю, што з аднаго і другога боку знойдзецца шмат валантэраў, якія прыйдуць і такой талакой дапамогуць вось гэтую мяжу атадвінуць ад сябе, так, пусціць там кракадылаў, ось, і будзем жыць у двух Польшчах. Будзе Польшча А, Польшча Б. Ось, на жаль, у кожным жарціку есть заўсёды доля нейкай там праўды. Окей, яшчэ дадам, што Рафал Часкоўскі перадае падзякі ўсім палітыкам, хто яго падтрымаў у другім туры. Узгадаў Уладзіслава Касняка-Камыша за трэцяй дрогі, Шымона Галоўні з трэцяй дрогі і Магдалену Беет таксама. Вось, Йоанну Сенышын павітаў таксама, падзяньковаў ёй. Вось, і кажа, што будзе прэзідэнтам усіх поляк і палякаў. Вось, ну і мігрантаў з Беларусі таксама і з іншых краёў, якія жывуць у Польшчы. Вось, звяртайся да чаціка. Піша, што аб'ядзініць людзей лёгка, але толькі... Нет, гэта не буду дачытваць. Нешта дрэннае можа і людзей аб'яднаць, я ведаю.
Вось Але хай гэта дрэннае ніколі не здарыцца ўсё ж таки. так, ну таксама такую думку пішуць, што... Ёсць ввогуле вось цікавыя дадзеныя магу яшчэ падаць, за каго галасавалі выбаршчыкі трэціх кандыдатаў, якія адпалі па выніках першага тура выбараў. Найцікавейшае заставлю на канец. Дык вось, Гжегаш Браун 92,5%. Тут дадзены толькі тых, хто прыйшоў галасаваць. Няма інфармацыі пра тых, хто не прыйшоў. Але вось. Сярод выбаршчыкаў Гжегажа Брауна 92,5% прагаласавалі за Караля Наўроцкага, 7,5% за Часкоўскага. Ось. У нас было такое пытанне падчас папярэдніх стрымаў, як могуць людзі, які галасавалі за Брауна, галасаваць за Часкоўскага. Ну вось, могуць. Магдалена Беет. Рафал Часкоўскі 90,2, Караль Наўроцкі 9,8. Шымон Галоўня, Рафал Часкоўскі 86,2, Караль Наўроцкі 13,8. Адріан Занберг, Рафал Часкоўскі 83,8, Караль Наўроцкі 16,2. Ну і, канешне, апошняе, што цікавіла ўсіх, якое пытанне задавалася паўсюль. Славамір Мэнсон 88,1 прагаласавалі за Караля Наўроцкага і 11,9 за Рафала Часкоўскага. Гэта вельмі моцны вынік для Караля Наўроцкага сярод выбаршчыкаў Славаміра Мэнсона, бо варта ўзгадаць, што 5 гадоў таму людзі, якія прагаласавалі ў першым туры выбараў за Кшыштафа Босака, бо ён тады быў кандыдатам ад канфедэрацыі, у другім туры падзяліліся амаль што пароўну. 51,5, наколькі я памятаю, за Анджэя Дуду, рэшта, там 48,5 за Рафала Часкоўскага. Цяпер перахіл значна больш выразны, як мы бачым. Дарэчы, заглянуў на Баймі кофе, пішуць, перадайце прывітанне Руслану і Жэньке. Руслан і Жэнька, перадаем вам прывітанне. Вось, калі яшчэ камусьці трэба, то закідвайце донат, і мы будзем усё перадаваць. Нас глядзіць 928 чалавек. Вось. Сябры, мы набліжаемся да рэкорду, калі ласачка, давайте яшчэ крыху падціснем, вось, каб прабіць гэтую 1000, гэта было б вельмі крута. Дарэчы, пытанне. Хто будзе мэрам Варшавы, калі Часкоўскі будзе прэзідэнтам? Гэта проста цудоўнейшае пытанне. Слухайце, дзякуй вялікі. Не, у нашых гледачы проста... Не, коцікі і зайчыкі найлепшыя. Вось. Вельмі добрае пытанне. Карацей, у выпадку, калі пацвердзяцца даныя выбараў, падвердзяцца даныя экзіт-полу, я спецыяльна не віншую ніводнага кандыдата, як вы бачыце, з перамогай, бо я не ўпэўнены у гэтых дадзеных пакуль што. Дык вось, калі Рафал Часкоўскі пераходзіць на пасаду прэзідэнта, то Варшавай тымчасова будзе кіраваць так званы камісаж. Вось, камісар. Яго прызначае ўрад. І будуць прызначаны новыя выбары. У дадзены момант ёсць... Па-польску гэта кажуць дывагацыя, такія розныя разважанні, фантасмагарычныя нават сцэнары, хто мог бы стаць прэзідэнтам Варшавы, ну то бок мэрам, так, бо нас глядзяць не толькі людзі з Польшчы, і яны могуць не разумець, што такое прэзідэнт Варшавы. Дык вось, з боку грамадзянскай кааліцыі, якая, канешне, хацела б і далей, я так думаю, кіраваць гэтым горадам, тым больш, што, як я шмат разоў казаў, што яны тут могуць выставіць казу, і каза пераможа. Ёсць галасы, што павінна быць жанчына. Ось, нібыта так кажа сам кіраўнік. Кіраўніком у польскай паліталогіі называюць Дональда Туска, які з'яўляецца лідарам партыі грамадзянская платформа обывательска. Ось, таксама там ёсць парачка прозвішчаў, ёсць такі палітык Кірвінскі, які доўгія гады з'яўляўся шэфам партыйных структур платформы абывательскай в Варшаве. Пасля ён перамог у мінулым годзе на выбарах у Еўрапарламент, стаўся еўрадэпутатам, але калі была вось тая страшэнная проста паводка на поўдні Польшчы, то Дональд Туск, скажем так, сціпленька папрасіў Кірвінскага вярнуцца ў Варшаву, у Польшчу. Ось, і даў яму прызначэнне такога спецыяльнага міністра па рэканструкцыі поўдня Польшчы пасля вось гэтай паводкі. Дарэчы, ёсць яшчэ адзін фантасмагарычны сцэнар, але гэта фантасмагорыя. Але такія цікавосткі таксама варта, на мой погляд, апавядаць. У Шымана Галоўні праблема.
шуманагалоўні ёсць праблема, бо ён здабыў невялікую колькасць галасоў, і праект вось гэтай партыйнай кааліцыі «Трэця дрога», якая аб'ядноўвае рух, партыю шуманагалоўні Польша 2050 і ПСЛ, што яны могуць увогуле разваліцца, і што ўвогуле ёсць пытанне пра будучыню шуманагалоўні ў палітыцы, і ёсць нібыта такія галасы, што ён, магчыма, хацеў бы стаць прэзідэнтам Варшавы. Вось, тут, канешне, пытанне, ці Дональд Туск яму дазволіць увогуле такі рух зрабіць. Окей, цікава. Мы зараз яшчэ паразмаўляем пра партыі, якія могуць ці неяк трансфармавацца, ці нават перастаць існаваць. У нас ёсць такія пытанні. А зараз пакажам графіку Онета, які паказаў вынікі экзіт-полаў з падзелам на што гэта, гміны, воеводства, прабачце. Можна каментар? Да, я вас хочу запытаць, што нам гэта паказвае, бо вельмі выразны такі падзел. Ці гэта тая лінія Віслы, пра якую ты казаў? Не, гэта відаць заборы, як кажуць. Я гэта казаў шмат разоў. Паўтары нашым гледачам, калі ласка, гледачкам. Відаць Заборы, гэта першы просто вокліч, так, вокліч, здаецца, які чуць просто пасля абвяшчэння кожных выбараў у Польшу. Бо вось проста, дарэчы, на мапе воеводстваў гэта не так добра бачна. Лепш бачыць на мапе паветаў ці мапе гмін. Тады гэта бачна яшчэ лепш. Бо такая тэорыя, тэорія, якая згодная з праўдай, дарэчы, што вось Польшча была падзеленая стагоддзямі на 3 часткі, так, паміж 3 дзяржавамі. Так, гэта немцы, Расія, Аўстрыя, так, так умоўна вельмі спрошчана. Дык вось, гэтыя рэгіёны, якія былі пад Расіяй і пад Аўстрыяй, яны больш кансерватыўныя. Тыя, што пад немцамі, яны больш ліберальныя. І вось на гэтай мапе, якую вы зараз бачыце на сваіх экранах, вось гэта вельмі выразна бачна. Як вы можете пабачыць, паўднёвыя рэгіёны, то бок гэта вось Падкарпатча, побач яшчэ там далей Малопольска, Лодскае воеводства, Świętokrzyskае, Люблінскае, Любельскае, так, і Подляша. Гэтыя рэгіёны традыцыйна падтрымліваюць права і справядлівасць. З іх можна выдзеліць асабліва Лодскае воеводства, бо гэта так званы swing state. Там звычайна перавага аднаго ці другого кандыдата вельмі невялічка. Я так думаю, што тут можа быць прыкладна 52%, так, на маім меркаванні, за Карля Наўроцкага і 48% за Рафала Часкоўскага. І менавіта гэтае воеводства змяняе кожныя выбары. Не кожнае, але часта змяняе свае колеры. Дарэчы, ёсць ужо навіны з штаба Карля Наўроцкага. Там выглядае ўсё не так радасна, як у Рафала Часкоўскага, але што пачаў Карл Наўроцкі з цытаты са Святога Пісання, дарэчы. Кажа, цытата: «Дарагія спадарні і спадары, мы пераможам. Сёння ўначы мы пераможам. Мы пераможам і ўратуем Польшчу. Мы не дапусцім, каб манаполія ўлады Дональда Туска зачынілася. Уначы мы мусім перамагчы, і мы ведаем, што так і будзе. Гэта спецыфічныя выбары, адзіныя такія з 1989 года. Ад усяго сэрца Карл Наўроцкі дзякуе грамадзянам і грамадзянкам». Зразумела, што настроі там менш аптымістычныя, але трэба нешта казаць пазітыўнае. Слухайце, сябры, на мою думку, надзея ў іх ёсць. Вось так, як я казаў, што гэтыя дадзеныя могуць крыху скарыгавацца. Збыт маленькая розніца паміж кандыдатамі ў экзіт-полах, каб віншаваць кагосьці з іх. Таму я стрымліваю сябе і не буду нікога віншаваць, сур'ёзна. У Карля Наўроцкага ёсць надзея, і надзея даволі вялікая, бо мабілізацыю бачна і з аднаго боку, і з другога таксама. Дарэчы, я глядзеў яшчэ цягам дня дадзенай па мабілізацыі, скажем так, калі гаворка пра падзел па рэгіёнах ці па структуры электаратаў. Так вось, і сяло, так, было вельмі змабілізаванае. Вялікія гарады таксама былі вельмі змабілізаваныя. Захад быў моцна змабілізаваны, але ўсход таксама моцна змабілізаваны. Вось, таму на выбары прыйшла проста ўся Польшча, так можна сказаць. І будзем глядзець. На дадзены момант мы, на жаль, не маем больш дакладнай інфармацыі,
Вось будзем глядзець, калі будзе дадзены экзит-пол, але лейт-пол, прабачце, але ён дакладна будзе пасля нашага эфіру ўжо. Вось я думаю, так недзе каля там 22:30, 23 гадзіны. Окей, а у нас уже 958 чалавек на стриме. Сябры, не хапае яшчэ 42 асобы, калі ласка, запрашайце сваіх знаёмых. Давайте праб'ем разам гэтую вось адзнаку 1000 чалавек на стриме. Але я так скажу, вы, калі ласка, дасылайце, ставце падабайкі, пішыце свае пытанні ў чаты. Дарэчы, мы зараз уже перайдзем да бачу гэтае папулярнае пытанне, што будзе далей з спісам. Я хачу просто працытаваць яшчэ крыху Караля Наўродскага. Бо ён кажа, што яму і яго выбаршчыкам удалося дзве рэчы. Перш за ўсё, яны не зламаліся. Кажа, што у іх адабралі грошы, наслалі на іх дзяржаўныя структуры, хлусілі, а яго выбаршчыкі ўвесь час былі з самім Каралем Наўродскім. Таму ён кажа, што вельмі вялікі гонар і павага ўсім, хто неяк удзельнічаў у яго кампаніі. Вось, дзякуй усім, хто застаецца з ім. І па шчырасці, гэта ўжо мая цытата, што гэта сапраўды амаль такая вера, амаль паўрэлігійная, я б сказаў, што б не казалі пра Караля Наўродскага, якія б факты пра яго не выплывалі, людзі ўсё роўна за яго. Гэта, для мяне... Не буду так аж ацэньваць, для мяне гэта крыху дзіўна, скажу так, але ўсё ж такі гэта і вартая павагі, я лічу. Не, гэта абсолютно варта павагі, і я шмат разоў у падкасце падкрэсліваў, што ў правай справядлівасці атрымалася збудаваць вось менавіта вельмі лаяльны электарат, неверагодна лаяльны электарат. Канешне, трэба таксама памятаць, і Караль Наўродскі, канешне, не будзе ў сваёй прамове пра гэта казаць, што шмат хто з тых, хто галасаваў ці за Караля Наўродскага, ці за Рафала Часкоўскага, галасаваў не за кандыдата, а супраць контркандыдата. Так? То бок шмат хто прыйшоў і паставіў крыжак каля прозвішча Часкоўскі толькі таму, што ён настолькі баіцца і не любіць вось правай справядлівасці Наўродскага, і таксама наадварот. Вельмі шмат людзей прыйшлі галасаваць, і гэта дакладна і абсалютна зразумела, супраць Рафала Часкоўскага, бо для іх ён проста таксама непрымальны. І карацей, у гэтых выбарах сёння гэта можна дакладна абвесціць. Перамог кандыдат, які называецца меншае зло. Так яно ёсць, гэта праўда. Окей, Рафал Часкоўскі кажа і пра другую справу, што і пра гэта сапраўды так. Ён кажа, што яшчэ адна справа, якая здаецца на гады, гэта аб'яднанне патрыятычнага лагеру па ўсёй Польшчы. За 6 месяцаў, каб усе людзі, якія любяць Польшчу і не дадуць яе, былі разам. Дзякуем тым, хто падтрымаў Польшчу ў другім туры выбараў. Я тут уже спачатку пахадзіўся, а потым дачытаў па шчырасці яго каментар. Мне падаецца, што тут ён крыху, канешне, перабольшвае, што патрыёты толькі па нашай старане. Гэта сказаў хто? Караль Наўродскі. А па-іншай не. Але, што важна, усё ж такі мабілізаваць вось гэты правы блок, правую сторону выбаршчыкаў, быццам бы ім удалося. Тут незразумела, дзе тут заслуга яшчэ і Славаміра Мэнсана, Гжэга Жабраўна і ўсіх іншых, але што ты пра гэта думаеш? Дзе тут, карацей, вось у гэтым супермабілізацыі правага боку, дзе тут вось перамога Караля Наўродскага асабіста, а дзе ўсё ж такі іншых кандыдатаў таксама? Я думаю, што і з аднаго і другога боку прыкладна палова галасоў за кожнага з кандыдатаў, гэта вось кандыдаты, гэта галасы, дзе людзі прагаласавалі менавіта за кандыдата. Бо любяць яго, падтрымліваюць, ён ім падабаецца. Другая палова, гэта вось менавіта тыя людзі, якія прагаласавалі за гэтага кандыдата, бо яны вельмі моцна супраць контркандыдата. І такіх людзей сапраўды вельмі шмат, паверце мне, і з аднаго і другого боку, і з правага, і з левага. Таму гэта, здаецца, абсолютна нармальна, бо выбары пераўтвараюцца ў рэферэндум. І сёння мы з вамі, акрамя таго, што бачылі, як адбываецца галасаванне, мы сапраўды былі сведкамі вялікага агульнанацыянальнага рэферэндуму, дзе палякі галасавалі, ці яны за Польшчу ліберальную, ці яны за Польшчу кансерватыўную. Як мы бачым, прыкладна аднолькавая колькасць і за тых, і за другіх. Дарэчы, пракаментую крыху словы Караля Наўродскага. Мне вельмі не падабаецца вось гэтая тэндэнцыя ў польскім дыскурсе палітычным, дзе адзін бок забірае, прыватызуе нейкія рысы
там толькі сабе. Напрыклад, называючы, што кажучы, што толькі патрыёты прагаласавалі за Караля Наўроцкага, гэта неправда. Патрыёты яны ёсць з двух бакоў. Просто у кожнага сваё бачанне гэтай дзяржавы. Вось, адначасова з гэтым, з другога боку, калі нехта будзе казаць, што перамагла дэмакратычная Польшча, гэта таксама неправда. Бо просто у гэтых двух бакоў крыху рознае бачанне гэтай дэмакратыі. Я зараз вярнуся да чату. Сергей піша: гаспада вядоўцы, калі ласка, папрасіце гледачоў, гледачак ставіць лайкі, калі ласка, ставце лайкі. Калі ласка, сябры, ставце лайкі, падтрымлівайце нас, пішыце засталося яшчэ 35 хвілін нашага эфіру. Я вось нават бачу паведамленне з Твіттера, што людзі публікуюць спасылку на стрым з намі. Ось я сапраўды вельмі вам удзячны. Ось хачу яшчэ Денису. Ось я думаю, ён здагадаецца пра каго я, ось што ён таксама запосціў пра нас у Твіттера. А вось нам пішуць у чат Палішук, што калі ласка, перадайце прывітанне Уладзе з Познані. Уладзя, перадаем прывітанне. Сардэчныя вітанкі. Сардэчныя вітанкі. Вось, дзякуй усім, хто актыўнічае ў чаце. Гэта то, што мы амаль 1000 збіраем зараз, гэта ваша перамога таксама. Гэта ўсё дзякуючы вашай падтрымцы. Вось, окей, давай пераходзіць да важнага пытання. Калі вынікі такімі застануцца? У тым сэнсе, што Рафал Часкоўскі стане прэзідэнтам Польшчы. Што гэта азначае для ПіС? Ці не развал гэта партыі? Дарэчы, сябры, вось асабліва тыя, хто не глядзіць нас увесь час, а далучыліся вось да нас толькі сёння і глядзяць наш прамы эфір. Калі ласка, калі ён скончыцца, асабліва калі вось будуць гэтыя гадзіны чакання падліку галасоў, у вас будзе час, каб паглядзець нашы іншыя відэа. Там даслоўна, здаецца, з 2 месяцы таму быў выпуск нашага падкасту, дзе мы разглядалі розныя варыянты паслявыбарчай польскай сітуацыі. Там, канешне, мы пайшлі такі скрайныя варыянты, але варта паглядзець. Так вось, гэта вельмі добрае пытанне. Гэта, здаецца, глядачка так задала пытанне. Дзякую вам вялікі за яго. Для партыі «Права і справядлівасць», менавіта калі пацвердзяцца такія вынікі, якія ёсць, гэта азначае праблему. Праблема ў тым, што пачнуцца разважанні над тым, ці Акела не прамахнуўся. То бок, ці лідар партыі ўсё яшчэ ого-го, ці чуйка добра працуе. Вось, бо паверце мне, я бачу шмат галасоў, я бачу шмат інсайдаў таксама ад палітыкаў «Права і справядлівасці», што яны былі моцна незадаволеныя выбарам менавіта вось такога кандыдата. Бо кандыдат праблемны. Вось, паверце мне, і гэта паказваюць вось гэтыя дадзеныя, што калі б быў кандыдат з меншай праблемамі, з меншымі іміджавымі праблемамі, то ён бы перамог. Вось, дакладна перамог бы, хутчэй за ўсё. Таму тое, што з'явіцца цэнтрабежная сіла нейкая ў «Праве і справядлівасці», гэта дакладна. Пытанне толькі, наколькі ў структур партыі, асабліва ў лідара, атрымаецца стрымаць гэтыя сілы. Пасля выбараў у 23 годзе ў яго гэта атрымалася. І таму ён, дарэчы, атрымаў званне чалавека года ў польскай палітыцы ад нашага падкасту. Вось, гэта было у нашым эпізодзе, які быў апублікаваны на каляды. Так, 24 ці 25 снежня. Таксама можете паглядзець. Ось, Макс, дарэчы, быў моцна здзіўлены, што я назваў менавіта Ярослава Качынскага чалавекам года. Ну, слухай, а вось калі Караль Наўроцкі сапраўды прайграў, ці застанецца для цябе Ярослав Качынскі чалавекам года? Паглядзім. Да канца года яшчэ 7 месяцаў, 7 месяцаў до канца года, таму яшчэ вельмі шмат розных рэчаў можа здарыцца. Вось, а дарэчы, хто, калі пацвердзіцца гэтыя дадзены, я магу вам сказаць, хто вельмі рады. Славамір Мэнцан. Ён вельмі рады таму, што ўсё, што выклікае праблему ў праве справядлівасці, яно на карысць для канфедэрацыі. Бо яны чэрпаюць сваіх выбаршчыкаў з аднаго пула. Гэта вось такі вялікі рэзервуар людзей з правымі поглядамі. Вось, і Славаміру Мэнсану значна прасцей распіхвацца менавіта сярод іх. Вось, і ўсё, што будзе выклікаць адток людзей ад права і справядлівасці на карысць канфедэрацыі. Окей. Леонардо перадае прывітанне свайму кату Кнопіку і Егору. Перадаем прывітанне і кату і Егору. Вось, што яшчэ? У нас тут запытваліся, калі будуць больш дакладныя дадзеныя.
мы, падаецца, казалі, але паўтару, што ў 23 гадзіны, вось я бачу на Онеце, будуць вынікі лейт-пола, гэта ўжо больш дакладны экзіт-пол будзе, ну, а канчатковыя вынікі будуць раніцай. Прабачце, я мушу задаць пытанне ў твітары. Можа быць, злёт то занадта... Але ці ёсць раптам опцыя прыехаць да вас на піва і скамуніздзіць у нас кветкі, якія так прыгожа стаяць у кадры? Не гатовы адвечаць на гэтае пытанне ў эфіры. Альбо можна проста на піва. Проста, канешне, абсалютна за. Гэта да спадара Кірыла. Чаму да спадара Кірыла? Я не п'ю піва. У прамым эфіры Робі змяне алкаголік. Не, гэта сябе раблю чалавек, які не паважае піва. Дарэчы, што яшчэ? Ёсць ужо дадзеныя, я вось падглядваю на Онет, як галасавалі мужчыны і жанчыны. Гэта заўсёды цікава. За Часкоўскага... Прабач, можна? Я прызнаю вас шчыра, я не ведаю, як расклаліся гэтыя галасы, але я раблю просто тупа стаўку. Я стаўлю, што 55% мужчын прагаласавала за Наўроцкага і 55% жанчын за Часкоўскага. Ты амаль угадаў. 54% жанчын за Часкоўскага, 54% мужчын за Наўроцкага. Як боженька сказаў, просто, як кажуць. Прабачце. Так, пишут уже в чате, что ты... Ну, не так. Пишут уже в чате, что я не паважаю піва, і так і запишем. Вось, Кирилл, ты мяне скампраметаваў перад гледачамі. Гэта ты мяне скампраметаваў. І глядачкамі. Ну, залежыць ад пункту вядзення, як кажуць. Окей. Што яшчэ дадзім? Вось ты кажаш, што канфедэрацыя пераможца з гэтага раскладу. Вось у нас... Прабач, я не скончыў. І нас пытаюць, а ці магчымае аб'яднанне канфедэрацыі і пісу, ці наадварот, не, хутчэй парламенцкая, ці кааліцыя абыватэльскай і канфедэрацыі пасля наступных выбараў. Вы не паверыце, гэта таксама магчыма. Слухайце, гэтыя выбары нам паказалі, што некаторыя палітыкі і палітычныя партыі настолькі гнуткія, што, скажем так, могуць дапасавацца да... Прыстасавацца. Ось, дзякуй вялікі. Прыстасавацца да розных абставінаў. Канешне, верагоднасць таго, што ў наступным сейме будзе паўстанне большасць, якая будзе складацца з правай справядлівасці канфедэрацыі, канешне, большая. Бо у іх вельмі ўсё ж таки вельмі падобны ідэалагічны падмурак. Так, яны вельмі моцна адрозніваюцца, калі гаворка ідзе пра эканамічнае пытанне. І па шчырасці, вельмі часта пра Слаўміра Мэнсана кажуць, што ён мог бы быць міністрам фінансаў, напрыклад. Але па шчырасці, я думаю, што ён меціць на вышэйшую пасаду. Не на міністра фінансаў, а, напрыклад, на прэм'ера. Вось. Ён меў бы магчымасць і сілу вымусіць на праве справядлівасці, каб яны далі яму гэтую пасаду. Але я з вельмі вялікай зацікаўленасцю назіраў бы за тым, што яны прабілі ў польскай эканоміцы. Бо партыя Канфедэрацыя, яна, па сутнасці, моцна лібертарыянская. І сацыялістычныя погляды, якія ёсць у правай справядлівасці, то бок вялікі сацыял, вялікія падатачкі, дарэчы, немаленькія. Ось. Гэта ўсё вельмі цяжка спалучыць. І, на маю думку, такая кааліцыя таксама была б слаба устойлівай. Ось. З іншага боку, варыянт, калі, напрыклад, паўстане кааліцыя канфедэрацыі з платформы. Ён магчымы. Вы не паверыце, у канфедэрацыі шмат людзей, не толькі сярод членаў партыі, сярод выбаршчыкаў таксама, нават сярод дэпутатаў. Ёсць людзі, у якіх менавіта ў светапоглядзе погляды даволі ліберальныя. Ось. Серьезно, вы не паверыце, я размаўляў, напрыклад, з палітыкамі канфедэрацыі ў твітары. Ось. І сярод шматлікіх з іх нават ёсць падтрымка для грамадзянскіх партнёрстваў аднаполых. Вось. Гэта вось як каб вам паказаць магчыма. Канешне, менавіта гэтая кааліцыя
крыху менш верагодная, чым кааліцыя з правам і справядлівасцю, але выключаць яе таксама нельга. Тым больш, што гэта вельмі моцна залежыць ад таго, якія партыі будуць у Сейме. Бо, напрыклад, калі выпадуць левыя, гэта магчыма. Калі выпадзе, напрыклад, трэці шлях, гэта таксама магчыма. Вось. І, напрыклад, у Сейме будуць 3 ці 4 партыі, менш, чым цяпер. Так? І калькуляцыі могуць быць вельмі розныя. То бок, усё роўна неяк атрымліваецца, што канфедэрацыю выйгрышы. І Славомір Мэнсон. Я ж казаў яшчэ у сераду, слухайце, сябры, канфедэрацыя гэта партыя, якая адназначна выйграла б на гэтых выбарах і адназначна здабыла нейкія вельмі вялікія бонусы. Пытанне цяпер, як яны імі скарыстаюцца. Трэба быць максімальна асцярожным, трэба сачыць за сваімі людзьмі, і за размовамі, якія яны там вядуць у кулуарах з палітыкамі іншых партый, напрыклад. Вось. Бо гэты капітал, які яны сабралі, ён вялікі. Вось. Апошнія пытанні паказвалі, што у партыйных даследаваннях, так, што нават 18% магла б здабыць канфедэрацыя. Вось. Такі капітал вельмі лёгка разбазарыць. Гэта паказвае і прыклад з Павелам Кукізам, і прыклад з Шымонам Галоўні. Вось. Окей, яшчэ такое пытанне. Дарэчы, гэта крыху пра тэму, якую мы збіраліся абмеркаваць у першай частцы гэтага стрыма. Ці паўплывае перамога Часкоўскага на радыкалізацыю польскага грамадства і перавагу правых у будучыні? Вось, ці нешта адкаціцца? Гэта моцна залежыць ад рухаў, якія будуць рабіць, калі пацвердзіцца экзіт-пол і калі прэзідэнтам стане Рафал Часкоўскі, то гэта будзе вельмі залежыць ад таго, што будуць рабіць. Я думаю, што у Дональда Туска, напрыклад, як у прэм'ера і у людзей з яго асяроддзя ёсць разуменне таго, што адбываецца ў свеце. Ось. І што тая павестка, якая прывяла да перагібаў у некаторых там пытаннях у шматлікіх краінах, напрыклад, на захадзе, яна прывяла да таго, што пайшоў адскок у другі бок. Гэта паказвае, напрыклад, проста абсалютна упэўненая перамога Дональда Трампа на выбарах у мінулым годзе. Так? Таму патрэбна нейкая карэкта падыходу, крыху больш цэнтровы погляд. Дарэчы, я шмат разоў казаў у падкасці, што я проста вялікі прыхільнік кампрамісаў. Ось, трэба шукаць кампрамісаў. Трэба шукаць вырашэнні, якія адначасова з гэтым і задаволяць пэўныя групы, і адначасова з гэтым не раззлуюць вельмі моцна іншыя групы грамадства. І такія кампрамісы, паверце мне, можна знайсці па шматлікіх пытаннях. Ось, патрэбна проста добрая воля. Інакш мы ўсе скацімся ў грамадзянскую вайну, сусветную пры гэтым. Дарэчы, ёсць каментар былога прэзідэнта Польшчы Браніслава Камароўскага, які заклікае абодва штабы захоўваць такі умяр, як гэта сказаць па-беларуску, захоўваць спакой, я б так пераклаў творча. Бо яшчэ можа ўсё змяніцца. Можа ўсё змяніцца, так, дакладна можа. Вось. Што яшчэ? Пытаюць. Ты, Кірыл, пра гэта сказаў, крыху вось пра аб'яднанне партый, але ты яшчэ раней казаў, што магчымыя дасрочныя выбары, датэрміновыя. Так, добрае пытанне. Вось, напрыклад, вось зараз у нас ёсць 3 асноўныя партыі, якія дакладна пройдуць у Сейм, калі будуць датэрміновыя выбары. Так. Якія могуць быць расклады? Усё ж такі. Вось ёсць ПіС, окей, ёсць кааліцыя. Яна зараз будзе крыху, хутчэй, на такім хайпе больш здабудзе. Так, калі пацвердзіцца дадзены. Калі пацвердзіцца дадзены, так. Але ўсё ж такі, ім трэба будзе аб'ядноўвацца, ці з ПіС, ці з канфедэрацыі для большасці. З ПіСам гэта амаль што немагчыма. Але такое было ў гісторыі. Не было. Яны толькі планавалі. Яны планавалі. Так, яны планавалі, збіраліся і да не пазбіраліся. Ось, і пасварыліся назаўсёды. Не, кааліцыя платформы з ПіСам, гэта, шчыра, калі гэта здарыцца, то я пабрыю галаву на лыса. Ось, можаце скрыняць, як кажуць. Ось, усё вельмі залежыць моцна ад раскладу таго, што будзе ў новым Сейме. Дарэчы, ёсць яшчэ адна цікавостка. Калі вы ў дадзены момант недзе там назіраеце за вынікамі сацыялагічных даследаванняў адносна падтрымкі партыі, калі б было галасаванне ў Сейм, то часам вы можете пабачыць анамалію, што, напрыклад, на першым месцы з вынікам, проста ось умоўна, 33% грамадзянская кааліцыя, 30% права і справядлівасць. А калі робіцца пералік мандатаў, то права і справядлівасць мае больш. І пры гэтым на 15, на 17 мандатаў больш. Чаму так? Таму што раз на нейкі час актуалізуецца
колькасць мандатаў, якія прыпадаюць на розныя выбарчыя акругі. Але структура насельніцтва змяняецца. Крыху больш людзей паступова жыве ў гарадах. Паволі, але ўсё ж такі. У выніку, праз тое, што апошняя актуалізацыя гэтага падзелу была гадоў, здаецца, 10, таму ці нават больш, галасы выбаршчыкаў з вялікіх гарадоў важаць менш, чым галасы выбаршчыкаў з вёсак і маленькіх гарадоў. Так, то бок трэба гэта зрабіць, каб была ўсё ж такі раўнавага і каб усё было фэйр. Так, вось, каб на аднаго дэпутата прыпадала прыкладна аднолькавая колькасць насельніцтва. Вось. Так. Коаліцыя. Што тычыцца коаліцыі? Чакай, яшчэ раз, якое было пытанне, бо я адплыў крыху, прабачце. Ну, чакаем, атрымліваецца коаліцыю платформы і канфедэрацыі. Слухайце, ўсё такое вельмі верагодна, сур'ёзна, вельмі верагодна. Канечне, больш верагодна спісам, але з платформай таксама. Усё будзе залежыць ад таго, ці патрапіць у новы Сейм трэцяй партыі. То бок, перадусім, левая. Пры гэтым дзве левыя партыі. Гэта Нова Левіца, адкуль была Магдалена Беет, і гэта партыя Разам Адрыяна Зандберга. Ось, а таксама вельмі важнае пытанне з ПСЛ. Бо ПСЛ — гэта такая партыя, як кажуць мае знаёмыя, якая заўсёды прыслізнецца у Сейм. Ось, і яна апошнім часам на выбары заўсёды рабіла кааліцыі з нейкімі іншымі рухамі, каб, ведаеце, каб крыху падбудаваць сваю пазіцыю, каб здабыць гэтыя 5%. Ось, апошнім разам у іх гэта атрымалася проста надзвычайна, і яны здабылі там 14 з кавалачкам адсоткаў у 23-м годзе разам з Шымоном Галоўняй. Вось, так? А тады іншае пытанне крыху, і мы перайдзем на іншыя тэмы, запытаем, як Рафал Часкоўскі, калі пацвердзіцца, зменіць нешта для беларусаў ці не зменіць, і беларусак. А такое пытанне. Тады, магчыма, не будзе датэрміновых выбараў, калі платформа разумее, што ў іх не будзе, не атрымаецца коаліцыя нармальная, ці не? Я казаў таксама шмат разоў, што, на мою думку, перадтэрміновыя выбары магчымыя і з прэзідэнтам Наўроцкім, і з прэзідэнтам Часкоўскім. З прэзідэнтам Наўроцкім, канешне, такая верагоднасць значна большая, бо Права і справядлівасць будзе проста зацікаўленая ў тым, яна будзе на хайпе, і падтрымка будзе расці, каб вытрахнуць гэты Сейм, ось, і, напрыклад, там не прыняць бюджэт. Гэта вось такая вельмі простая сцежка, якую можна выканаць. І зрабіць перавыбары парламенцкія у вясну 26-го года. Адначасова з гэтым нават з прэзідэнтам Рафалам Часкоўскім, паверце мне, таксама гэта магчыма. Па-першае, гэтая кааліцыя даволі неўстойлівая, зашмат вялікай колькасцю дэпутатаў ад трэцяга шляху, якія абсалютна не маюць падтрымкі. І нават у той момант гэта было так званае тактычнае галасаванне, бо яны атрымалі шмат галасоў ад людзей, якіх заклікалі прыйсці і прагаласаваць за іх толькі дзеля таго, каб яны патрапілі ў Сейм. У выніку яны атрымалі там ад 5 да нават там 8%, як кажуць, дадатковага бонусу. Вось. Плюс, усё ж такі, я казаў, дарэчы, і падчас паперадніх стрымаў, што калі прэзідэнтам стане Рафал Часкоўскі, то 100 канкрэтаў. Мы памятаем. Вось, калі вы думаеце, што мы не будзем сачыць за тым, як яны выконваюць і не выконваюць абяцанні, мы будзем. Цяпер, калі пацвердзіцца і будзе прэзідэнт Рафал Часкоўскі, то ў кааліцыі няма адгаворачак. Вось, што вось там злы Анджэй Дуда нічога не падпісвае. Не. Цяпер у іх будзе поўная ўлада. Вось, і, калі ласка, давайце, працуйце. Распранацца і працаваць. Я крыху звярнуся назад у чат. Калі ласка, калі вам падабаецца наш эфір, падтрымлівайце нас праз YouTube, праз Баймі і кофе, праз той QR-код, які вы бачыце. Стаўце падабайкі. Мы робім гэты эфір разам з вамі, яго поспех — гэта ваш, і таксама і ваш поспех. Вось, іду ў чацік. Пішуць, што з'явіліся дадзеныя, я па шчырасці яшчэ не бачыў, што маладыя людзі 18-29 прагаласавалі за Наўроцкага. Так. Як ты можаш гэта... Я бачыў гэта яшчэ з дадзеных даследаваннях перадвыбарчых, што
Я не ведаю, колькі там паказаў экзит-пол, але, скажем так, у даследаваннях, які былі перад выбарамі, паказвалася, што нават да 60% за Наўродскага прыкладна можа быць. Вось. Ці мяне гэта здзіўляе? Не, абсалютна не здзіўляе. Вось, па-першае, выдатнейшы вынік Славаміра Мэнсона, вось, а ў яго менавіта перадусім малады электарат. Вось. Калі вы думаеце, што гэта азначае, таксама вяртаючыся да пытанняў, якія нам задавалі і раней падчас стрыму, ці гэта азначае, што ўся моладзь у Польшчы такія правакі, ці нават там, прабачце за гэты выраз, фашыкі? Не. Вось. Трэба памятаць, што малады электарат гэта заўсёды электарат бунту яшчэ. Вось. Маладыя людзі ўвогуле схільныя галасаваць супраць дзейнай улады. Вось. Гэта таксама ёсць такі казус, скажем так, сацыялагічны. Вось. У 23-м годзе маладыя людзі масава прыйшлі, прагаласавалі супраць права і справядлівасці. Мінула 3 гады, больш нават, год і 8 месяцаў прыкладна пасля выбараў. Маладыя людзі паглядзелі, што гэтая ўлада не выконвае шмат сваіх абяцанняў. Вось. І таксама збунтаваліся, таму ў першым туры 36% у групе да 29 гадоў здабыў Славамір Мэнсон, а амаль што 20 здабыў Адрыян Занберг. Гэтыя вось два антысістэмныя кандыдаты. Пры гэтым электараты ў іх вельмі моцна падобныя. Окей, а тут жартуюць, што цяпер Славамір Мэнсон не пазаве Максіма на піва. Не, ну не зусім так. Ён можа пазваць, але я магу не пагадзіцца. Не, ну, прабачце, з Мэнсонам пайшоў бы. Не, жартую, на піва не хожу. Окей, ідзем далей. Галоўнае пытанне, што зменіцца для беларусаў і беларусак Польшчы з прэзідэнтам Рафалам Часкоўскім, калі ён ўсё ж такі застанецца прэзідэнтам, вось як паказвае экзит-пол? Ну, слухайце, сябры, я з гэтым пытаннем у апошнія дні сутыкаўся шмат разоў. Ось, і падчас нашай сустрэчы офлайн, якая адбылася пазаўчора, дарэчы, перадаю вітаначкі ўсім, хто прыйшоў, і супер, што вы былі з намі, дзякую вам вялікі. Так вось, слухайце, прадказаць, што дакладна зробяць тыя ці іншыя партыі, асабліва ў нашым свеце, дзе сітуацыя вельмі нестабільная, вельмі цяжка. Канечне, я вельмі хацеў бы, каб вось, дарэчы, так. Прэзідэнт не так шмат можа. Вось, трэба пра гэта памятаць. Ён не так шмат можа. Вось. Але я ўсё ж такі, я вельмі добра памятаю, што Рафал Часкоўскі актыўна падтрымліваў беларусаў. Вось, і цягам апошніх гадоў, вядома, з якога года. Вось, былі розныя ініцыятывы. Ён шмат разоў сустракаўся з рознымі прадстаўнікамі беларусаў. І прадстаўніцамі. І прадстаўніцамі беларусаў, так. Дарэчы, пабачыў, прабачце, не беларускае пытанне, але гэта было для мяне, як гэта... Не тое, каб нечакана, але не ведаў гэтага раней. Я пабачыў, што Рафал Часкоўскі таксама быў на страйку кабет, на страйку кобят у 2020 годзе і выступаў там з нейкімі ініцыятывамі таксама. Калі ў 2020 годзе была першая смерць жанчыны пасля вось гэтага абвастрэння пытання з абортамі, ось калі забарона была ўведзена яшчэ мацнейшая, то наперадзе маршу прайшоў маўклівы марш праз Варшаву і-за спшчыны. Гэта была вось дзяўчына, якая памерла, і ён ішоў наперадзе, так. Вось, ведаеце, Рафал Часкоўскі шмат разоў паказваў, што ён уразлівы на праблемы людзей. Я спадзяюся, што гэта аўтэнтычна і што яно так і будзе. Вось. Калі ён усё ж такі станецца прэзідэнтам, то я лічу на тое, што ён будзе разумець таксама і пытанні з іншадзенцамі, што, напрыклад, беларусы добрыя. Ось, і не трэба рабіць нам горш. Ну, усе добрыя. Ну, мы ўсе добрыя, так. Артём Каральчук перадае прывітанне Алексу Поляку. Перадаем прывітанне. Вось. Окей, то бок, давай падсумоўваць. У нас застаецца эфіра 12 хвілін. Гэта быў другі тур выбараў у прэзідэнты Польшчы. Нас глядзець больш за 800 чалавек. Таму... До 1000 не дацягнулі, ну, але... Ну, слухай, я думаю, што гэта можна залічыць за неверагодны поспех. На піку, здаецца, 950 прыкладна было. Ну, так? побачым. Гэта сапраўды вельмі круто.
Так, нам сказали, что 19 человек нам не хапіла да 1000, то бок 981 асоба была. Хтосьці дакладна глядзеў не адзін і А, не не, ну адна. гэта дакладна. Таму Так. 1000 была. Залічваем. Залічваем. Окей. Вось мы ведаем вынікі экзіт-полаў. Рафал Часкоўскі мінімальна перамагае. Гэта яшчэ не азначае, што ён сапраўды стане прэзідэнтам, бо можа ўсё змяніцца за Можа ноч. змяніцца. Сапраўды можа змяніцца. Гэтая ноч будзе гарачая, сябры. Але давай вось хоць нейкія вынікі. Вось такі вынік Часкоўскага. Ці гэта здзіўляе, ці гэта не здзіўляе? Што гэта значыць для далейшага будучыня Польшы? Дарэчы, мы пра гэта паразмаўляем падрабязней на стрыме у сераду у 19 гадзін, але вось такі тызер зрабі. Так, сябры, у сераду найбліжэйшую, гэта будзе 4 чэрвеня, так, а 19 гадзіне адбудзецца наш стрым, дзе мы ўжо будзем ведаць усе вынікі выбараў канчатковыя, які будуць пададзены на дзяржаўнай выбарчай камісіі, і там мы ўжо спакойна распавядзем пра тое, што будзе нас чакаць найбліжэйшым часам. Ось. Ад таго, які будуць вынікі, канечне ж, усё гэта моцна залежыць, бо варыянты ёсць вельмі розныя, як вы ведаеце. Як я бачу, што кажуць сацыёлагі, то лейт-пол будзе прыкладна о 23:30. Ось, бо Па Варшаве. Так, па Варшаве. Бо настолькі збліжаны колькасць галасоў у кандыдатаў, што хочуць мець большую упэўненасць, так, перад публікацыяй. Ось, таму, калі ласка, таксама сачыце. Я таксама ў твітары яшчэ буду пісаць. Я думаю, што перад лейт-полам я дакладна не пайду спаць сёння. Я думаю, што уся Польшча сёння пойдзе спаць вельмі позна. Усім на працу заўтра. Ну, заўтра будзе ў Польшчы дзень невыспаўшагася працаўніка. Невыспанага, прабачце. Але ўсё ж такі, вось мы яшчэ, давай так, умовімся, што мы не ведаем дакладных вынікаў, але умоўна 50/50. Што гэта? Ці гэта перамога Часкоўскага? Ці гэта ўсё ж такі дасягненне Наўродскага? Ну, нават калі будзе перамога, але калі нават будзе параза ў Народскага, але ўсё ж такі гэта кандыдат, якога яшчэ ніхто не ведаў, але які зараз амаль перамог. Ну, ці перамог у выніку. Давай ацэнім. Перад гэтым я скажу вось яшчэ адну рэч. Я бачу ўжо дадзена, як галасавалі людзі, якія не галасавалі ў першым туры выбараў. То бок гэта вось тыя выбаршчыкі, якіх я называю заўсёды выбаршчыкі выходнага дня, так, якія вось прыйшлі толькі на другі тур за намовай сваіх сяброў, блізкіх знаёмых. 55,5% за Часкоўскага і 44,5% за Наўродскага. Ось, то бок большасць. Якое было пытанне яшчэ раз? А у меня іншае пытанне. Ці можа быць так, што выбаршчыкі, якія расчараваліся ў кіруючай кааліцыі, вось так наказалі першым турам Рафала Часкоўскага? Канешне, слухайце, тое, што мы бачылі адток галасоў, напрыклад, да левых, бо левыя кандыдаты ў першым туры здабылі 11% галасоў, амаль што. У той час, калі, напрыклад, у выбарах парламенцкіх там здабывалі 7%, там, нават менш, 6 з кавалачкам, наколькі я памятаю, было ў выніку 23 годзе. Усё гэта паказвае, што людзі паказалі жоўтую картку. Гэта дакладна. Ось, я чуў шмат разоў цягам апошніх 2 тыдняў паміж першым і другім турам ад палітыкаў кааліцыі, што выбаршчыкі паказалі ім жоўтую картку. Я вельмі спадзяюся, што за гэтымі словамі крыецца сапраўднае разуменне праблемы, што так, як яны кіравалі Польшчай вось гэтыя 1,5 гады, быць проста не можа. Сур'ёзна. Бо інакш канфедэрацыя справедливай справядлівасці не проста з найгі увойдуць у новы Сейм. Яны заедуць там на танку. Вось. І, скажам так, мала не пакажацца вось гэтым сённяшнім палітыкам, сённяшняй кіруючай кааліцыі. Таму закатваць рукавы, працаваць і слухаць людзей перадусім. Гэтага я спадзяваюся ад кааліцыі, ад палітыку ўвогуле найбліжэйшым часам. Дарэчы, тут пытаюцца, чаму толькі ў твітары будзем пісаць. Не, дакладна напішам вынікі лейт-полаў сёння пасля 23:30, ты сказаў, так? Ну, гэта прыкладна. Прыкладна кажу, што я вось там гляджу на інфармацыю ад людзей, якія звязаныя, скажам так, з гэтымі фірмамі, якія робяць экзіт-полы, і яны кажуць, што прыкладна 23:30. Вось. І мы
дакладна напішам у ўсіх аккаунтах нашага падкаста. Гэта Instagram, гэта супольнасць у Ютубе і у асабістых аккаунтах мяне і Кірыла ў Інстаграме, у Твітары дакладна ўсё будзе. Вось, але ўсё ж такі да майго пытання у нас застаецца літаральна 6 хвілін. Дарэчы, калі ў вас яшчэ ёсць нейкія пытанні, якія можна хутка адказаць, да, калі ласка, дасылайце. Сябры, мы вельмі рады. Ввогуле я сапраўды цешуся, што вось апошнія пару тыдняў у нас увесь час такі інтэрактыў з вамі, бо дагэтуль мы ўсё ж такі запісвалі звычайна выпускі, так, ці студыйна, ці ўжо пасля, калі атмасфера рабілася ўсё больш гарачая, рабілі дадатковыя там выпускі, так, а цяпер мы з вамі можам вось так паразмаўляць, гэта вельмі крута. Таму, калі ласка, памятайце таксама ў сераду, далучайцеся, абмяркуем паслявыбарчую Польшчу разам. Вось, а яшчэ хачу крыху выбачыцца, што я тут апошнія хвілін 20 быццам бы і ў тэлефоне і паўсюль намагаюся ўсё паспець, бо адказваю на вашы сторісы. Дзякуй, што вы нас ставіце адметку нас. Як вы глядзіце, гэта вельмі прыемна. Увогуле амаль 1000 чалавек. Ну, гэта неверагодна. Я лічу, што гэта сапраўды вялікі поспех беларускай дыяспоры, не толькі беларускай, нас глядзяць яшчэ украінцы, украінкі, палякі, хутчэй за ўсё і іншыя мігранты і мігранткі, якія сюды прыехалі ў Польшчу. Мы жывемся зараз у адной краіне. Вось, дзякуй вам вялікі. Гэта было клёва. Але вяртаюся да пытанняў. Што глядзець сёння, калі ваш стрым скончыцца? Ну, чакаць наш наступны стрым па шчырасці. Вось, Кірыл, ці дадаш ты нешта? Не, сябры, сапраўды, выбірайце адзін з галоўных тэлеканалаў. Вось, ну, я асабіста, хутчэй за ўсё, буду глядзець Пальсат, бо я лічу яго такім все ж такі СМІ, у якіх атрымоўваецца утрымліваць нейкую залатую сярэдзіну, так, не перахіляючыся вельмі моцна ні на адзін, ні на другі бок. Таксама людзі, якія падпісаны на мяне ў Твітары, таксама пабачыце, дакладна буду пісаць, пакуль не засну канчаткова. Вось, усю інфармацыю, якая там будзе з'яўляцца, ну, важную інфармацыю, канешне. Калі вы яшчэ хочаце камусьці перадаць прывітанне, гэта яшчэ можна зрабіць, у вас ёсць літаральна 3-4 хвілінкі. Вось, што я хочу сказаць? Ну, асабіста я буду глядзець, Кірыл не здзівіцца і, магчыма, нават крыху асудзіць канал Zero. Бо... Чаму? Я не буду асуджаць нікога. Дзякуй. Вось, ну і чытаць Онет, бо там сапраўды добрыя тэкставы онлайн, мне падабаецца таксама і чытаць. Вось, пішуць у чат, перадайце приветик Лізачке Коліверда, перадаем прывітанне. Вось, дзякуй, што падтрымліваеце нас. Мне вельмі падабаецца, як выглядаў сённяшні наш стрым, сябры. Сапраўды, гэты вітанкі ад людзей людзям, ну гэта проста вельмі утульна, вельмі крута і вельмі лампава. Дарэчы, задаюць пытанне. Так. Ці партал Онет можна лічыць за нейтральны? Нейтральны не. Ён прытрымліваецца больш ліберальнага боку. Вось, я чытаю два парталы. Я, акрамя Онета, чытаю Інтэрію. Вось, Інтэрія належыць да групы Польсат. Вось, там можна таксама пабачыць публікацыі крыху больш правых, скажем так, публіцыстаў, якіх няма, напрыклад, на Онеце. Вось, ну і таксама заглядаю і на іншыя парталы. Ну, напрыклад, я пачытваю тэлеканал Рэпубліка, хаця ён вельмі моцна аднабокі. Вось, але варта ўсё ж такі часам заглянуць. Ось, таксама Впрост, Жэчпаспаліта, ну, але падстава для мяне гэта Онет і Інтэрія. Окей, таксама перадаюць прывітанне братам Михаилу, Александру, Джульке і Жыўчыку. Вось, пишут: «Привет, Стыхов, горжусь белорусами, спасибо вам». Апошняе, мне падаецца пытанне. Давай. Яшчэ раз падкрэслю, што мы не ведаем, ці сапраўды перамог Рафал Часкоўскі, а прайграў Кароль Наўродскі, бо гэта ўсё ж такі дадзены экзіт-полаў. Але пытанне такое: ці магчыма, што Кароль Наўродскі не выйграе выбары з-за сітуацыі з кватэрамі? Магчыма, канешне. Не, сябры, не толькі з кватэры, а агулам вось уся тая маса інфармацыі, якая выплыла на Кароля Наўродска, канешне, там некаторыя рэчы могуць быць і надуманыя. Такі галасы ёсць з боку штаба Кароля Наўродскага і з боку палітыку права і справядлівасці. Але ўсё ж такі вялікую колькасць розных рэчаў ён пацвердзіў сам.
Вось. Ну, прынамсі, справу са снюсам гэта ўвогуле бачыла ўся Польшча, так? Таксама і з кватэрай. Нават Славімір Мэнсон прызнаў, што неаднакроць, некалькі разоў цягам апошніх дзён, што ён не асабліва давярае таму, што кажа Караль Навроцкі. Вось. І ўсё гэта, канешне, прывяло да таго, што дакладна нейкая частка людзей магла ў ім расчаравацца. Вось, дарэчы, быў добры прыклад з людзьмі сталога ўзросту ў шпіталі, якія адмаўляліся галасаваць. Я вельмі дапускаю, што гэта маглі быць расчараваныя выбаршчыкі права і справядлівасці, якім проста не спадабаўся кандыдат, напрыклад. Вось. Таксама крыху больш, гэта дакладна, змабілізавала людзей з ліберальнага боку, што, ну, прабачце, такі чалавек будзе нашым прэзідэнтам. Ось, ну, такія галасы я чуў, аўтэнтычна ад людзей. Ось, таму гэта ўсё дакладна паўплывала. Увогуле, вось, хачу яшчэ вельмі хутка сказаць, што ў гэтым годзе двух галоўных кандыдатаў былі слабымі. Ось, гэта праўда. Я яшчэ зраблю аналіз, дарэчы, на наступным тыдні. У сераду ці на наступным тыдні вось, мы дакладна зробім аналіз кампаній, аналіз праграм і аналіз кандыдатаў, і хто прайграў, і чаму, і хто перамог, і таксама чаму. Окей, мы ўжо з вами тут амаль 2 гадзіны. Вось, будзем развітвацца. Яшчэ раз хочу сказаць ад сябе, і Кірыл потым дадасць, што мы вельмі неверагодна удзячныя вам за тое, што вы былі з намі. 1000 чалавек амаль, ну, будзем лічыць, што 1000. Будзем лічыць 1000. Гэта неверагодны вынік. Скажу прямо, мы вельмі яго хацелі дасягнуць, але так трымалі ўсе кцікі, якія толькі магчыма. Вось, і мы вельмі вам удзячны. Увогуле, я хочу яшчэ раз паўтарыць, што гэты падкаст ствараецца дзякуючы вашай падтрымцы, нашых гледачоў і глядачак, дзякуючы нашым рэкламадаўцам, таксама любімым, бо зараз вось усё гэта фармуе бюджэт, на які мы ствараем гэты падкаст. Вось, дзякуем вам вялікі, працягвайце нас, калі ласка, падтрымліваць. Дарэчы, пад іншым засталося пытанне, што мы будзем рабіць далей, расказваць пра польскую палітыку, але і не толькі. Вось, будуць далей анонсы. Ну і што яшчэ? Дзякуем вам вялікі. Гэта неверагодна крута, што вы разам з намі ствараеце падкаст пра польскую палітыку на беларускай мове, які эфір глядзіць 1000 чалавек. Я не магу. Кірыл, забірай слово, я ўжо не магу. Не, сябры, насамрэч, кожнай і кожнаму з вас, хто сёння з намі, я неверагодна ўдзячны. Вы просто найцудоўнейшыя людзі. Ось, я ў чарговы раз пераконваюся, што ў нас найлепшыя гледачы і глядачкі. Сёння мы паставілі рэкорд для нашага падкасту. Памятайце, што сёння польская палітыка дакладна не скончваецца. Нас чакае вельмі шмат цікавага. Мы будзем распавядаць не толькі пра бягучую палітыку, мы будзем рабіць дакладныя, магчыма, нейкія гістарычныя рэчы, крыху больш гістарычныя і так далей. Планаў і ідэй у нас шмат. Таксама вы можете і дзеліцца і з вашымі уласнымі ідэямі, што б вы хацелі паглядзець, паслухаць, пра што даведацца. Пішыце нам, калі ласка. Дзякуй, што былі сёння з намі, і працягвайце падтрымліваць нас праз Patreon, праз Баймія Кофе, бо дзякуючы вам мы далей будзем ствараць гэты праект. Ну і апошняе. Заставайцеся з намі. Да сустрэчаў. І сёння перамагла дэмакратыя. Яўка высокая, людзі прагаласавалі. Усё крута. Глядзім, што будзе далей. Да пабачэння. Да сустрэчы.